Я дасылаю свае вітанні ўсім, хто мае намер стаць нашымі спадарожнікамі на шляху наперад у мінулае. У даўнішнія часы перад купальнем нашыя продкі ладзілі прыгожы абрад – провады русалкі. Яго мы і мусім занатаваць у Хойніцкім раёне. Не губляем часу, едзем. Вось мы і прыехалі. Вялікі Бор, вёска на Палесе, якая добра вядомая, у тым ліку і таму, што тут дагэтуль ладзяць старадаўні русальны абрад. Будзем назіраць і зладзім невялікі экскурс у гістарычнае мінулае паселішча. Забавляла, каля моя рота мята призавяла. Каля моя рота мята призавяла. Призавяла, приунила, не люби ты, Марусечка, дворянина. Не люби ты, Марусечка, дворянина. Мы сустракаемся сёння ўжо ў мінскай студыі гуказапісу, каб паназіраць за адметнасцямі абраду, унесенымі ў спіс нематэрыяльных каштоўнасцяў Беларусі. Ну і, канешне, выканаць даволі істотную работу – надаць новае аблічча адной з русальных песень. Адказнасць за гэта нясуць наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявак Іван Буслай. Найперш візітоўка. Іван Буслай, беларускі выканаўца, нарадзіўся ў Бабруйску. Ужо ў 12 гадоў выступаў у складзе школьнага вакальна-інструментальнага ансамбля. У 2005-м пераехаў у сталіцу. Праз год на славянскім базары ў Віцебску прадставіў сучасны варыянт песні «Мой родны кут». Спявак – неаднаразовы ўдзельнік і лаўрэат шматлікіх нацыянальных і міжнародных фестываляў і конкурсаў.
Бор упершыню узгадваецца ў інвентарным вопісе мястэчка Хойнікі па 1721 годам. Тут на тыя часы жыло 27 сем'яў. Назвалі вёску Вялікім Борам, таму што багата вакол расло сасновых бароў. Складалі паселішча пераважна хутары, якія маляўніча называліся Чуканаўка, Замосце, Ніўкі, Слабада. Літаральна каля кіламетра на поўдзень ад вёскі маецца гарадзішча, якое тутэйшыя жыхары называюць ласкава гарадок. Адносіцца яно да гарадзішчаў сховішчаў жалезнага веку. А ўвогуле на пачатку 20-го стагоддзя наваколле Вялікага Бору было скрозь забудавана рабочымі лесапільнямі, уласнасцю купцоў Аўрамавых. Весна, весна, весняночка, где ж твоя дочка Марьяночка? А моя дочка у садочку шье сорочку своему сыну. Ой, на шее вышивает, дай на казака поглядай. Бери, казача, нехай не плача, бери, казача, нехай не плача. Дарую тройку вороную, бери Маруську молодую. Дарэчы, абраду провады русалкі ў Вялікім Боры больш за 100 гадоў. Адроджаны ён быў у сярэдзіне 90-х. Пачынаўся, як бачыце, з прызначэння на ролю русалкі маладое незамужняе дзяўчыны. Усе ўдзельнікі збіраюцца на палянцы, плятуць вяночкі, маленькі і адзін вялікі пасля прыбіраюць русалку ў галінкі і лісце. Перакананая, вам цікава, што будзе адбывацца далей. Абавязкова вернемся адразу пасля таго, як паназіраем за работай у студыі гуказапісу. Най, най, на на най, на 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 най, най, най. Най, най, на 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 най, на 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 най. Ой, катилася по небу белая талерка. Ваня, как тебе по балансу? Раз, два, три. Нормально, хорошо. Давай пишем первый куплет. Ой, катилась, а Ваня белая талерка, тара-тара-тара-тара-тара-тара-та-да. Это за первым разом, да? Да, ты просто одно и то же все повторяешь. А у нашего соседа Хорошая девка. Хорошая девка, да? Да. Только давай интенсивнее. Ой, катился по дороге беленький каточек, а у нашего соседа хороший сыночек. Дело робить, косить не вогнется. Я побачить, он девочек так и расшибется. Ой, катилась по дороге белая тарелка, а у нашего соседа хорошая девка. Дело робит, а жать не вогнется. Я побачить, я на хлопцев так и расшибется. У 1866 годзе ў вёсцы Вялікі Бор было адкрыта народнае вучылішча. Размяшчалася яно ў грамадскім доме. Хадзілі туды 15 хлопчыкаў і 4 дзяўчынкі. Грошы на ўтрыманне выдаткоўваліся дзяржавай і часткова сялянскай грамадой. Мелася тут і драўляная царква на мураваным фундаменце, пабудаваная ў 1871 годзе. Даход храма складаў 25 рублёў у год. Настоятелем служыў айцец Васіль, родам з Бесарабіі. З прыходам савецкай улады Вялікаборскую царкву разабралі, перавезлі ў вёску восаў і там збудавалі школу. А наші хлопці риболовці поймали жабу на болоті.
Чему тому погрешашцы, как полюбили черешечки. А Иванку цела жаба, как полюбила старая баба. Мы вернуліся з вялікага бору, што пад Хойнікамі сюды ў сталічную студыю. Там традыцыйна ўжо пачалося шэсце праз вёску. Усе імкнуцца дакрануцца да русалкі, што аднак немагчыма. У яе ёсць ахова, маладыя хлапцы з крапівою. У нас у студыі не так небяспечна. Тут Іван Буслай пад наглядам Арцёма Кандрацюка працягвае запіс вакалу. Ой, катился по дороге беленький каточек, а у нашего соседа хороший сыночек. Стоп. Хороший сыночек. Хороший сыночек. Всегда забываюсь в этом месте, даже когда репетировал. Уверен, давай не забывайся. Хороший сыночек. Ой, катился по дороге беленький каточек, а у нашего соседа хороший сыночек. Летели гуси, гергечучи, ехали сваты, говорочи. Ой, порой, братья, котору братья, ой, порой, братья, котору братья. Ой, перебратья убогую, отая убогая, разумная. Отая убогая, разумная, а богатая безумная. А богатая зачола по воду идучи, плачучи. Скатерки мои шелковые, подарки мои тайковые. Не буду шелком вышивать, и не хочу тебе не сваты брать. По всех сторонках дождей идут, великим боре не бывает. Великим боре не бывает, да только хмарки нагоняй. Найдите хмарки тёпленькие, возьмите дождики дробненькие. На мою рунду зеленую, на мою ружу червоную. Как моя рунда была зелена, как моя ружа была червона. Червоным цветом расцветала, широким листьям опадала. У вёсцы Вялікі Бор немцы нарыхтоўвалі лес і адпраўлялі яго ў Германію. У лютым 1918 года тэрыторыя Хойнікшчыны была акупаваная германскімі войскамі. Па запісах сведкаў вяскоўцам забаранялася размаўляць з акупантамі. За гэта іх расстрэльвалі альбо забіралі ў турму. А ўвогуле ў тыя часы тут мелася два млыны, якія належалі Мікалаю Демідзенку і яўрэю Будоўскаму Сролю. Працавала смалакурня і 3 кузні. Да вайны ў вёсцы пражывала 450 сем'яў. Сем'і былі вялікія, па 10-14 дзяцей. Тые пчелы у духроте, а моя садочку. А кто любит далекую, а я суседочку. А у той далекой не маниферусь.
соседочки перед подушки. А я тую далекую всем людям дарую. А у своих соседочки каждую ночь ночую. Огонь, огонь, забери у всех хворі, а дай нам здоров'я всім і добробит. Огонь, огонь, забери у всех хворі, а дай нам здоров'я всім і добробит. Огонь, огонь, забери у всех хворі, а дай нам усім здоров'я і добробит. Традыцыйна русальнае шэсце завершылася на ніве, дзе запальвалі вялікае вогнішча. Русалку праваджаюць у поле, рвуць на ёй травяную вопратку і ўцякаюць, а саму галоўную гераіню праганяюць далёка ў жыта. А вось чым займаюцца ў нашай студыі гуказапісу Іван Буслай і аранжыроўшчык Артём Кондратюк, зараз і ўбачым. Давай на 3-4 я тебя продирижирую и начнешь. 1, 2, 3, 4. Дело робіць, казіць не вагнецца. Як побачыць ён девочек, так и расшибется. Так, хорошо, давай теперь на ла-ла-ла вот это. Только помни, что в первой части у нас х идет, а во второй хей. Дорогие наши гостечки, давайте рвать великий венок и нести на огороды, как у нас был вельми добрый урожай на огурцах, на помидорах, на капусте. Рвите все, берите, летите веночки малые, несите все на огороды. Не освещайте их над костром, чтобы у них была магическая сила. Добрый был урожай на наших огородах. Освещайте,
перину, стелит долю постель, ще белую паерину, приласкай коваля, як свою дитину, приласкай коваля, як свою дитину. Пристукивала, приговаривала, пристукивала, приговаривала, против милого стояла, разговаривала, против милого стояла, разговаривала. Так, давай, Ваня, еще немножко веселее. И открыто пой. Не пой смурно. Най-най, нара-на-най, нара-на-на, нара-на-на, нара-на-на-на-на-на-на-да-да. Нара-нара-на-на-на. Нара-нара, нара-нара-на-на-най. Най-най, нара-на-най, нара-нара-на-на-най. Най-най, нара-на-най, нара-нара-на-на-най. Так, все, молодец, закончили. Давай, иди сюда, слушать будем. Вы сёння ўбачылі даўнішні абрад провады русалкі і крыху паназіралі за працэсам трансфармацыі народнай песні. Слухайце, як загучыць «Ой, каціўся па дарозе» у выкананні Івана Буслая і вяртайцеся да нас праз тыдзень. Паедзем у Кузьмічы Любанскага раёна, пацікаемся, як ладзяць русальны тыдзень там. Суседа хороший сыночек, беленький каточек, хороший сыночек. Най-най, нара-на-на, нара-нара-на-на-най, най-най, нара-на-на, нара-нара-на-на-най. Дело робить, касіць не вагнецца. Як побачить ён девочек, так и расшибется. Касить не вагнется, так и расшибется. Най-най, нара-на-на, нара-нара-на-на-най, най-най, нара-на-на, нара-нара-на-на-най. Ой, катилася по небу белая талерка, а у нашего суседа хорошая девка. Белая талерка, хорошая девка. Най-най, нара-на-на, нара-нара-на-на-най, най-най, нара-на-на, нара-нара-на-на-най. Дело робить, а жить не вагнется. Як побачить я на хлопцев, так и расшибется. А жить не вагнется, так и расшибется.